Адразу трыма новымі катламі папоўнілася кацельная нумар 12 у Брэсце. Французскае абсталяванне дазволіць працаваць больш прадуктыўна. Спажыванне электраэнергіі на эксплуатацыю зніжана, а працэнт цеплааддачы, наадварот, значна вырас. Да таго ж тэрмін выкарыстання новага катла – чвэрць стагоддзя. Работы на завершающей стадии, все оборудование и тепломеханическая часть, и газовая уже смонтирована, остаются только отделочные работы строителям завершить. И с началом отопительного на этой котельной будет произведен режимно-наладочные и пусконаладочные работы, чтобы уже запустить оборудование в работу. У Брэсцкім абласным упраўленні жыллёва-камунальнай гаспадаркі завяраюць: да ацяпляльнага сезона гатовы. На падрыхтоўку пайшло каля 20 мільёнаў рублёў. Палова з іх – сродкі абласнога бюджэту. У рэгіёне замянілі 73 кіламетры цеплавых сетак, усталявалі 13 новых катлоў і на сямі правялі капітальны рамонт. Нарыхтавана 220 тысяч кубаметраў драўлянага паліва і 7 тысяч тонн торфабрыкетаў. Работы у нас уже завершены и оформлены все паспорта готовности на котельные. Вот на все 590 котельных у нас имеются паспорта готовности. По жилищному фонду там нам необходимо было поручить 46 паспортов. На сегодняшний день у нас 45. Вот последний остался по Жабинковскому району, но он будет получен в плановом порядке завтра. Як і раней, на прыход цяпла ў шматпавярхоўкі можна будзе разлічваць, калі сярэднясутачная тэмпература паветра за вокнамі апусціцца да 8 градусаў. Для сацыяльных аб'ектаў гэты параметр плюс 10 градусаў. А пакуль застаецца запасацца цёплымі рэчамі. Яўгенія Мароз, Дзіяна Мішчук, Тыгран Акапян, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».